Які новы указ падпісаў Лукашенко? Пра што загаварылі яго сілавікі, а таксама як Роман Пратасевіч супярэчыць Наталлі Эйсмонт і якую праблему хаваюць беларускія вайскоўцы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко падпісаў нашумелы указ. Гаворка ідзе пра дакумент, які значна пашырае паўнамоцтвы рэгіянальных чыноўнікаў і фактычна робіць іх вінаватымі авансам. У прыватнасці, кіраўнікі раённых і гарадскіх выканкамаў цяпер павінны зацвярджаць начальнікаў арганізацыі з адпаведнага спіса. Таксама яны ж павінны разглядаць кіраўнікоў для працягнення працоўнага кантракту. Ёсць і яшчэ адзін цікавы момант. Напрыклад, цяпер на пасяджэннях выканкама павінен прысутнічаць супрацоўнік пракуратуры, прычым у яго будзе права голасу па тых ці іншых пытаннях. Таксама без дазволу мясцовых чыноўнікаў нельга будзе закрываць важныя для рэгіёна аб'екты. У катэгорыю такіх аб'ектаў уваходзяць спартыўныя пляцоўкі, аўтастаянкі, аптэкі, аддзяленні банкаў і нават банкаматы. То бок, калі ўладальнік бізнесу вырашыць, што атрымаць аптэку ў тым ці іншым гарадку яму больш невыгадна, закрыцца без дазволу мясцовых уладаў ён проста не зможа. Падобна, што гэта ідэя належыць асабіста Александру Лукашэнку. Ён цяпер хоча, каб такія дробныя лукашэнкі, якія будуць усё самастойна вырашаць і за ўсё адказваць, з'явіліся па ўсёй Беларусі. Пра гэта ўжо адкрыта гаварылася на нарадзе ў пачатку месяца. Решение исполнительного комитета и председателя исполкома должны быть окончательными, обсуждению не подлежать. Праўда, і пытацца з чыноўнікаў цяпер будуць жорстка. І калі ў прадпрыемства не ўсё гладка ці дырэктара завода возьмуць за хабар, то вялікія праблемы будуць таксама і ў мясцовага мэра ці кіраўніка раёна, бо яны ж давалі дабро на прызначэнне таго дырэктара. Прычым рэгіянальныя кіраўнікі будуць адказваць не толькі за дзяржаўныя прадпрыемствы, але і за прыватныя таксама. Пра гэта Лукашенко казаў на той жа нарадзе. Председатель райисполкома должен по основному функционалу управлять и требовать, и нести ответственность одинаково, как за частный, так и государственный сектор. И это касается прежде всего кадров. Это жестокое мое требование. От этого никто не должен уходить, рассуждая и болтая языком о каком-то либерализме. У нас кое-кто еще не наелся этого либерализма. Загаварылі генералы Лукашэнкі. Адзін з іх, кіраўнік Рады бяспекі Александр Вальфовіч, вырашыў адказаць на словы Зяленскага. Той папярэджваў, што расіяне размесцяць 15 дывізій на беларускім напрамку для застрашвання Польшчы і краін Балтыі. Вальфовіч цяпер пераконвае, што з Беларусі няма ніякай пагрозы для суседзяў. Цытата: «Палітыка Расіі і Беларусі не накіраваная на заваяванні ці прэтэнзіі». Далей тлумачэнне генерала наступнае. Маўляў, перш чым пачынаць нейкія агрэсіўныя дзеянні, заўсёды вылучаюцца палітычныя патрабаванні, а пакуль жа ні Расія, ні Беларусь не выставілі ні Польшчы, ні краінам Балтыі аніякіх патрабаванняў, ані палітычных, ані эканамічных. Другі высокапастаўлены вайсковец Лукашэнкі, міністр абароны Віктор Хрэнін, выступіў з іншай гучнай прамовай. Ён абвінаваціў суседнія краіны ў пагрозе вайны з саюзнай дзяржавай Беларусі і Расіі. На думку Хрэніна, калектыўны захад збіраецца выкарыстаць Польшчу і краіны Балтыі для проксі вайны з той самай саюзнай дзяржавай. Прычым з такой трывожнай заявай Хрэнін выступіў проста на праўладным канцэрце з нагоды 23 лютага. Але чаму раптам міністр нагнятае абстаноўку, пакуль што не вельмі зразумела. Тым часам у беларускім войску адбылася нейкая сур'ёзная бяда, бо цяпер вайскоўца Уладзіслава Дудука са 120-й асобнай механізаванай брыгады судзяць па сур'ёзным абвінавачванні. Што канкрэтна інкрымінуецца Дудуку, незразумела. Прапаганда, Мінабароны і сілавікі чакана пра гэтую гісторыю маўчаць, але артыкул, па якім судзяць Дудука, азначае, што было нейкае злоўжыванне ўлады, якое альбо пацягнула за сабой цяжкія наступствы, альбо суправаджалася гвалтам, пакутамі пацярпелага ці выкарыстаннем зброі. І цяпер вайскоўцу пагражае сур'ёзнае пакаранне, зняволенне на тэрмін ад 3 до 10 гадоў, бо ні штрафам, ні хіміяй тут абысціся немагчыма. Вядома, што Уладзіслаў Дудук вучыўся ў вайсковай акадэміі, пасля чаго стаў камандзірам мотастралковага ўзвода 120-й асобнай механізаванай брыгады ў Мінску. У 21 годзе Дудука прызначылі камандзірам мотастралковай роты. Яго далейшыя пасады невядомыя.
Лукашэнку чакаюць новыя праблемы. Сёння Еўрасаюзам быў прыняты чарговы пакет санкцый, у які ўключылі і меры супраць Беларусі. Па большай ступені яны паўтараюць гандлёвыя санкцыі супраць Расійскай Федэрацыі. Акрамя таго, на гэты раз дадаюцца новыя крытэрыі для ўключэння ў санкцыйны спіс асоб, арганізацый і органаў, якія падтрымліваюць альбо атрымліваюць выгаду ад ваенна-прамысловага комплексу Беларусі. У прыватнасці пад санкцыі трапіў мінскі інтэграл, куды якраз нядаўна прыязджаў Лукашенка. Беларускі холдынг прадаваў прадукцыю Раскосмасу і ульянаўскаму канструктарскаму бюро прыборабудавання. Таксама адзначаецца, што расійскі бок інвеставаў у інтэграл 350 мільёнаў даляраў. Гэта ўжо 16-ы пакет санкцый, прыняты супраць расіян і іх саюзнікаў у вайне. Начальнік калоніі, дзе трымаюць сына Віктара Бабарыкі, пайшоў на павышэнне. Палкоўніку Віктару Дуброўку 46 гадоў. Апошнія 13 з іх ён кіраваў ваўкавыскай калоніі нумар 11. Яна прызначаная для рэцыдывістаў, але там жа трымаюць як мінімум 15 палітычных вязняў. Гэта альбо людзі, якія мелі судзімасці да таго, як далучыліся да дэмакратычнага руху, альбо тыя, каго адміністрацыі калоніі каралі за непадпарадкаванне. Менавіта па апошняй схеме туды трапіў сын Віктара Бабарыкі Эдуард. Яму дадалі 2 гады нібыта за тое самае непадпарадкаванне. Цяпер, дарэчы, могуць дадаць і яшчэ 2, бо Эдуарда пачалі зноў судзіць літаральна на мінулым тыдні. Абвінавачванне ўсё тое ж. Падпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Падобна, што такая праца Дуброўкі на пасадзе начальніка калоніі спадабалася наверсе, бо цяпер палкоўніка паставілі першым намеснікам начальніка дэпартамента выканання пакаранняў па ўсёй Гродзенскай вобласці. Замест яго цяпер ваўкавыскай калоніі будзе кіраваць чалавек, які таксама працуе там ужо даўно. Гэта 44-гадовы падпалкоўнік Віталь Шафаловіч. Раней ён доўгі час быў оперупаўнаважаным аператыўнага аддзела калоніі. Калі вы награшылі і маеце лішнія грошы, то ёсць выхад. На беларускім аўкцыёне прадаюць сапраўдную індульгенцыю з подпісам папы рымскага. Гэтая папера датаваная 1912 годам, а падпісаў яе тагачасны папа Пій X. Ён, дарэчы, быў кананізаваны ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Такім чынам, калі дакумент насамрэч сапраўдны, на ім стаіць уласнаручны подпіс хрысціянскага святога. Праўда, выпісаная індульгенцыя на імя нейкага Гарацыя Міньера, таму магчыма выкарыстаць яе ўжо не атрымаецца. За такі незвычайны лот прадавец просіць 7000 беларускіх рублёў. Не спыняецца страшны канвеер арыштаў і судоў. Стала вядома, што маладому чыгуначніку пагражае дзікі тэрмін за палітыку. Максіма Солапа пачалі судзіць сёння ў Брэсце. Сутнасць справы невядомая, але хлопца вінаваціць у закліках да дзеянняў, якія накіраваныя на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы Беларусі. Пакаранне за гэта ад 4 да 12 гадоў калоніі. А 62-гадовую беларуску затрымалі ў Пецярбургу і дэпартуюць на радзіму для суда за палітыку. Вядома, што жанчыну выпадкова спынілі на піцерскім вакзале для праверкі дакументаў. Прабіўшы яе даныя, сілавікі ўбачылі, што пенсіянерку шукаюць у Беларусі. Прычына ў нейкіх негатыўных выказваннях пра Аляксандра Лукашэнку. У выніку жанчыну адразу затрымалі, а пасля выдачы ў Беларусь пенсіянерку хутчэй за ўсё чакае камера СІЗА, суд і да 4 гадоў калоніі. А ў Мінску арыштавалі журналістку Паліну Піткевіч. КДБ лічыць дзяўчыну датычнай да экстрэмісцкага фармавання медіа IQ, а канкрэтней да праекта беларускага прэс-клуба па павышэнні медыяпісьменнасці. Цяпер Піткевіч пагражае да 4 гадоў хіміі ці ад 2 да 6 гадоў калоніі. Мінчук, які павінен быў даглядаць смяротна хворых, афармляў на іх крэдыты. Гісторыя наступная. Мужчына выйшаў з турмы, дзе адбываў пакаранне за забойства і уладкаваўся на працу ў хоспіс даглядаць безнадзейна хворых пацыентаў. У нейкі момант ён даведаўся, што адзін з мабільных аператараў дае магчымасць браць мікрапазыкі і вырашыў падзарабіць такім чынам грошай. Ён браў у пацыентаў тэлефоны і афармляў на іх заяўкі на мікрапазыкі, сумы якіх вар'іраваліся ад 300 да 1000 рублёў. А калі заяўкі ўхвалялі, мужчына пераводзіў грошы на свой асабісты рахунак. У выпадку, калі прылады людзей аказваліся старымі і праз іх нельга было выйсці ў інтэрнэт, ён выцягваў з іх сімкі і ўстаўляў у свой мабільны тэлефон. Такім чынам несумленнаму працаўніку ўдалося падмануць 7 чалавек і зарабіць у суме 4100 рублёў. Калі гісторыя ўскрылася, на мужчыну завялі крымінальную справу за крадзеж шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі. Пакаранне за такое да 3 гадоў калоніі.
Вядома, што злачынца прызнаў віну і вярнуў частку грошай. Цяпер ён чакае суда пад падпіскай аб нявыездзе. Роўна 3 гады таму расіяне пачалі поўнамаштабную вайну супраць Украіны, а Лукашенка зрабіў Беларусь суагрэсарам. Мы не будзем зноў пералічваць падзеі ці рабіць нейкія прагнозы, як і калі ўсё гэта скончыцца. Замест гэтага мы проста згадаем вось такія словы Александра Лукашенкі, сказаныя публічна улетку 2020 года. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием. Роман Пратасевіч і неадназначныя парады. Цяпер ён напісаў пост, дзе расказаў, як вязням трэба пісаць просьбу да Лукашэнкі пра памілаванне. Сярод іншага ён зрабіў заяву, якая супярэчыць сцверджанням прапаганды, бо Пратасевіч піша, што вядомыя выпадкі, калі зняволеныя адмаўляліся прызнаваць віну і ўсё адно атрымлівалі памілаванне. Гэта здараецца, паводле яго слоў, калі прапанова напісаць прашэнне ідзе ад самой адміністрацыі калоніі. Калі ж вязень піша прашэнне са сваёй ініцыятывы і не прызнае віны, то гэтаму звароту нават не дадуць руху. У той жа час прапаганда нязменна сцвярджае, што абсалютна ўсе палітвязні, хто выйшаў па памілаванні, прызналі сваю віну. Прынамсі, у сваіх паведамленнях гэта пастаянна падкрэслівае прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсман. Але ж калі верыць Пратасевічу, гэта няпраўда. Акрамя таго, Роман прапануе вязням свае парады, як канкрэтна афармляць тую просьбу аб памілаванні. На думку Пратасевіча, словы «паважаны Александр Ігорович» неабходна напісаць не адзін раз, а ажно 2. Першы раз як ва ўзоры ў пачатку тэксту, а другі абавязкова ў канцы. Ну і ў працяг тэмы. Высокапастаўлены сілавік прагаварыўся пра нюансы памілавання палітычных. Начальнік міліцыі Гродзенскай вобласці Дмітрый Разянкоў распавёў, што паручальнікі ёсць у кожнага былога асуджанага па палітычных матывах. Менавіта паручальнікі будуць несці фінансавую адказнасць, калі былыя вязні здзейсняць злачынствы пасля выхаду. Сумы вялікія, ад 30 да 500 базавых велічынь. Гэта ад 1200 да 21 тысячы рублёў. Дзве шакуючыя аварыі здарыліся ў Мінску. У адным выпадку кіроўца збіў мужчыну проста на пешаходным пераходзе, бо ў момант здарэння чамусьці не працавалі светлафоры. У выніку пешаход выжыў, але атрымаў цяжкія траўмы і цяпер знаходзіцца ў бальніцы. Другі выпадак увогуле нібыта са страшнага анекдота. Аўтамабіль наехаў на мужчыну з дзіцячай каляскай на пешаходным пераходзе. Пазней кіроўца патлумачыў, што пераблытаў педалі і замест тормазу націснуў на газ. На шчасце, пацярпелы мужчына і яго 5-месячнае дзіця жывыя. Цяпер яны дастаўленыя ў медыцынскую установу для абследавання. Колькі каштуе сабачае жыццё ў Беларусі? У Лёзне знайшлі павешанага на дрэве сабаку і хутка высветлілі, хто гэта зрабіў. Былы гаспадар патлумачыў свой дзікі ўчынак наступным чынам. Маўляў, суседзі скардзіліся, што жывёліна без нагляду ходзіць па чужых гародах і псуе пасевы. Гаспадару параілі альбо дрэсіраваць сабаку, альбо трымаць яго прывязаным, але той вырашыў праблему самым жорсткім спосабам. Цяпер высветлілася, што крымінальную справу супраць яго заводзіць не сталі, бо пракуратура палічыла, што ў яго дзеяннях не было хуліганскіх, карыслівых альбо іншых нізкіх матываў. У выніку мужчыну пакаралі толькі па адміністрацыйным артыкуле і далі яму 7 сутак арышту. Гомель зноў вылучыўся. Раней там адкрылі флагшток за $500 000, пасля грамадскую прыбіральню ажно за цэлы $1 000 000, а цяпер жа там пабудуюць самую дарагую ў Беларусі паркоўку. Калі палічыць усе выдаткі, то цана аднаго машынамесца будзе проста касмічнай, бо для таго, каб зрабіць паркоўку, цяпер зносяць недабудаваны корпус інфекцыйнага шпіталя. Толькі працы па дэмантажу ацэньваюць у $900 000 ці 3 100 000 беларускіх рублёў. Карыстаючыся простай матэматыкай, можна падлічыць, што кошт аднаго парковачнага месца будзе сапраўды залатым, каля $45 000. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.